Привитание, мои маленькие! Сегодня мы послушаем несколько историй письменницы Наталки Харитонюк под названием «Казки старого Адамкова». У одном старым шерым доме на самом скрае города Берасте, там, где заканчивается Беларусь и начинается Польша, жили и были брат и сестра Кастусь и Наталка. Жили яны на пятым поверсе, и из их окна добро было видать гэты скрай Берасте. Дорослые называли его Адамковым, а дети своим двором. Коли зернуть на его вачыма заспанной Наталки, якая ледь прошнувшися выходила на балкон, открывалась такая картина. Справа бегла великая вулица, злева таилася мяжа с Польшей, напереди шепотела пушча, сзаду грукотала чыгунка. Знизу на Наталку глядели молодые бярозки, кусты безу и маржы. Про маржоў деткам рассказывал тата, калі яны аднойчы ў вечары проходили каля чацвёртага подъезда, а там дядя Ігор с сыном Толем обливались водой из цебраў. «Маржы!» – захоплено прошептал тата, и хоть Наталка ніякіх зверков не побачила, яна заўсёды запомнила татову интонацию. И кольки б не проходила про чацвёрты подъезд, могла поклястися, что чуя, як у кустах безу варушатся сапраўдные адамковские маржы. У старым дворы Адамкова были молодые бярозки, кусты безу, маржы, а еще гараж дяди Вовы с третьего подъезда. Гараж был моцно проселым у землю и заўсёды наглухо зачиненным. Стоял он адасоблено, ровно посередине двора, на ягоным даху весь час сядели самые розные дети. Хоть як яны туды закараскаліся, не ясно. Стены ж гаража были цалком голыми и гладкими. А с-под яго заходней стены вытыркаўся вялікі чырвоны валун. Мама аднойчы сказала Кастусю і Наталцы, што валун тут, відаць, з дагістарычных часоў. Кастусь патлумачыў сястры, гэта значыць камень, гараж і дядю Вову ў ім прынесла ледавіком у часы дыназаўраў і мамантаў. Наталка прымружыла вочы ад асалоды, яна страх, як любіла гісторыі пра старажытнасць. Але на гэтым першы ўспамін Наталкі абрываецца. Наступныя згадкі, на жаль, павыціраліся з памяці, перамяшаліся, памяняліся месцамі, і толькі вялікі белы альбом з бліскучымі літарамі надзейна захоўвае недзе стры тузіны фотаздымкаў праўдзівых момантаў наталчанага дзяцінства. Там ёсць здымак з малпаю, напрыклад. Кастусь, калі паказвае гасцям гэты здымак, заўсёды ўдакладняе: «Малпа вось, а гэта мая сястра». Сярод усяго ёсць там і фотаздымак, які доўгі час не даваў спакою Наталцы. Кастусь, яна і Дональд Дак. Абсалютна незразумела, пры якіх абставінах яны сустрэліся. Дональд разы ў тры большы за яе, сядзіць на лаўцы ў парку, Наталка ў яго на каленях, над вухам банд, за шчакою нешта круглае, яна з падазрэннем і скасавурыўшыся глядзіць у будучыню, але пры гэтым моцна сціскае братавую руку. «Ты што, не помніш?» – кожны раз дражню яе Кастусь. «Гэта ж было ў казцы. Я абраў цябе ў казку». Аднойчы Наталка нарэшце зразумела. Ёсць дзве розныя рэчы – казка і сапраўднасць. І яны сустрэліся на гэтым здымку. «Вось бы не было сапраўднасці, а была б толькі казка», – прашаптала тады Наталка і пагладзіла фотаздымак з Дональдам Дакам. «Абракадабра, і вы ў казцы. Хочаце?» Паклікаў я Кастуся і Наталку, калі збіраўся расказваць новую казку пра вялікую вуліцу, мяжу, чыгунку і пушчу. «Не!» – прахапіўся Кастусь і адцягнуў Наталку за руку падалей ад мяне. Ён падгрызаў рысавы казінак, і сапраўднасць яму ў гэты момант вельмі падабалася. «А пра што гэтая казка?» – спытала Наталка, пачухаўшы пад каленкай ззаду. Я прачытаў ёй пачатак. У адным старым двары, на самым скрайку Берасця, з-пад гаража вытыркаўся стары, парослы мохам камень. «Эй!» – запратэставала Наталка. «Не ў адным, а ў нашым двары! Расказвай далей!» – скамандаваў Кастусь і падсунуўся бліжэй, абтрасаючы крошкі. І вось што я ім расказаў. Кастусь за шпалеркай. Аднойчы Кастусь і Наталка павыкідалі з хаты ўсе боты. Яны хацелі праверыць, ці змогуць пацэліць у адчыненую фортку. Яны, пэўна, хацелі не толькі гэтага,
Але теперь уже не істотно. Гісторія насамрэч не про боты, а про незвычайный эффект дыфузии, які здарыўся з імі у той самы дзень. Не паспелі яны выкінуць апошні бот, як са двара пачуліся крыкі. Крычала тётка Люда з першага паверха, тая самая тётка, што апікалася палісаднікам перад домам. Здаецца, яна крычала: «Памідоры, мои памідоры!» Дзеці прытуліліся насамі да шыбы і пабачылі, тётка Люда крычала на чалавека, што корпаўся ў кустах пад яе балконам. У гэтым чалавеку Кастусь і Наталка адразу пазналі свайго тату. Ён акуратна збіраў іх абутак, а калі ўсё пазбіраў, моўчкі выпрастаўся, зірнуў на іх в акно і так павольна прыпадняў адно брыво, што ва ўсім доме зазвінелі шыбы і затрымцелі фіранкі. Дзеці ў момант адскочылі ад вакна. «Нешта цяпер будзе», – працяжна сказаў Кастусь. Яму раптам стала сумна і захацелася есці. «А мы схаваемся», – суцешыла яго Наталка. Ды так засмаялася сваёй хітрай прыдумцы, што не вытрымаў і Кастусь. Таксама усміхнуўся і пацёр кулаком вока. «Прыкінемся шпалеркамі», – патлумачыла Наталка, і, каб пераканаць брата, уціснулася ўсім сваім маленькім целам у сцяну. Яе шчака пры гэтым распласталася па сцяне так, што крыху абляпала слінай новыя шпалеры. Кастусь хацеў было зрабіць заўвагу, але тут крыкі ў палісадніку пагрымчэлі, Наталка рванула яго за рукаў, грукнула аб сцяну і хуценька зашаптала: «Ты шпалерка, паўтарай, я шпалерка, я шпалерка, я шпалерка, я шпалерка», – тройчы сказаў Кастусь, і ён утыкнуўся носам у сцяну і адчуў, як нешта мякка абвалоквае яго ўсяго, нібы абдымае і ўжо не адпускае. Перш чым прамовіць сваё чароўнае «я шпалерка», Наталка паглядзела на брата, на тым месцы, дзе ён быў, віселі шпалеры. Трошкі памятыя месцамі нават у бурбалках, але шпалеры. «Хе, ты дзе?» – прашаптала сястра. «Тут», нерашуча прамовіў брат, аднекуль са сцяны. «Хе, што я казала, не знойдуць», – яшчэ весела заўважыла Наталка, але сама ператварацца ў шпалерку перадумала. «Ну добра, вылазь», – зусім ціха папрасіла яна, «нічога нам і так не будзе». Кастусь напяў усе цагліны свайго арганізма, але адляпіцца ад сцяны не даў рады. «Што гэта такое?» – не супакойваўся ён, упіраючыся нагамі і рукамі ў сцяну. «Я Кастусь! Я Кастусь!» – паўтараў ён зноў і зноў, але ўсё было марна. Яму нават плюнуць як след не ўдалося, толькі тонкі струменчык пацёк па ўзоры на шпалерах. «Позна», – прашаптаў нарэшце Кастусь, – «са мной здарылася дыфузія». «Што здарылася?» – спалохана перапытала сестра і пагладзіла шурпатую шпалерку. Кастусь растлумачыў ёй пра малекулы, якімі ён, калі прыціснуўся моцна да сцяны, абмяняўся са шпалерамі. «І што цяпер?» – нецярпліва спытала Наталка. «Цяпер усё!» – данесся сумны адказ з-пад шпалеркі. «Пачакай!» – прахапілася сестра. «Я ведаю, чым цябе аддыфузіць!» Наталка кінулася на кухню, схапіла міску з пернікамі і радасна падбегла з імі да кастусёвай шпалеркі. Шпалерка тут же заварушылася. Здавалася, тысячы маленькіх мурашак забегалі пад ёй, калі водар свежых пернікаў пратачыўся ў сцяну. «Малекулы!» – з веданнем справы сказала Наталка. Мурашкі збіліся ў некалькі груп і пачалі вяртацца ў форму братавага цела. Пернікі рабілі неверагоднае, яны выцягвалі Кастуся назад. Так моцна нешта ў ім хацела гэтых ласункаў. І вось, калі абрыс са шпалеркай абмаляваўся, ўсё раптам спынілася. «Мала пернікаў», – здагадалася Наталка. Тады яна пабегла на кухню, замясіла цеста з мукі, варэння, кефіру, яек, імбіру і какавы, выліла яго ў формачкі і ўжо гатова была ставіць у духоўку, як прыгадала. Цынамон! Дробненькімі шчопцямі дадала яна цынамону ў кожны пернік, запаліла агонь і закрыла дзверку духоўкі. Праз 10 хвілін па кватэры паплыў памарочлівы пах. Калі ж Наталка дастала гатовыя пернікі, прынесла іх у залу, малекулы Кастуся зрабілі апошні рывок, нешта зарыпела, і тут жа з'явіўся Кастусь. Трошкі памяты, але цэлы, такі самы Кастусь, як і да дыфузіі, толькі галодны. Таму Наталчыны пернікі пацешылі яго так, як не цешылі ніколі раней. Пернікі пацешылі і тату, калі ён з кошыкамі, поўнымі ботаў, падняўся нарэшце дадому.
Дзеці ж пасля гэтага здарэння ні да чаго больш моцна не прыціскаліся, ні да шпалерак, ні да дзвярэй у аўтобусе, ні да парэнча ў школе. Ды што там не прыціскаліся, яны нават сядзець на адным месцы доўга не сядзелі. Па-першае, гэта стамляе, важна тлумачыў Кастусь. А па-другое, мы пазбягаем дыфузіі, дзелавіта дадавала Наталка і перасядала ў іншае крэсла. А, дык гэта казка пра нас, спытала Наталка, даслухаўшы да канца. Яшчэ, скамандаваў Наталка, раскажы яшчэ. Вось ты мне і раскажы. Дзе схаваная наступная казка? Як? Яе трэба шукаць? Дзелавіта пацікавілася яна і засунула рукі глыбей у кішэні шортаў. Заплюшчы вочы і прыслухайся, недзе схавана загадка. Тут і вочы заплюшчваць не трэба. Усе загадкі схаваныя за гаражамі. Гэтак мы выбраліся з Наталкай у прыгоды шукаць наступную казку Кастуся і Наталкі за гаражы. Акурат туды, дзе хаваецца мяжа з Польшчы. Вось бачыце, мае даражэнькія, што толькі не здараецца ў дзяцінстве. Асабліва, калі ў вас і вашых сяброў добрая фантазія. Але ж, калі вы ў сваім двары і побач з вамі вашыя родныя і блізкія, то ўсё абавязкова скончыцца добра. Але зараз ужо не да прыгодаў, бо дзень амаль скончыўся. Час класціся спаць. Дабраныч, мае маленькія.